8 жніўня чацвер у эфіры Белсат Зум. Віталь Бабін, вітаю. Размовы і аналітыка вашай увазе, і вось якія тэмы сёння у нас. Шлюбная афера. Якім бізнесам валодае нявестка тытунёвага караля Алексея Алексина, і прычым тут Лукашенко? Лукашенковская депутатка заявила, что наши суайчыннікі, якія жывуць за мяжой, не беларусы. Што яшчэ новага прыдумае прапаганда? У России пачалі блакаваць YouTube. Ці адбудзецца тое самае і ў нашай краіне? Алексей Алексин, один з так званых гаманцоў Лукашэнкі, які ўжо даўно застаецца пад санкцыямі, своеасабліва надумаў іх абмінуць. Для гэтага алігарху спатрэбіліся новыя зручныя сваякі. Расследавальнікі бюро медыа з дапамогаю кіберпартызанаў высветлілі, якую схему выкарыстоўвае бізнесовец, каб абыходзіць гэтыя санкцыі. Алексей Алексин, каб пазбегчы санкцыяў, пару гадоў таму перапісаў частку актываў на жонку і дваіх сваіх сыноў Дмітрая і Віталя. Але неўзабаве сям'я таксама трапіла пад абмежаванне і прыйшлося шукаць новыя падыходы. У выніку расследавальнікі высветлілі, што тытунёвы кароль Алексин мае таемных сваякоў, якіх старанна хавае. Бо частка новаспечанай сям'і алігарха дапамагае яму пазбягаць санкцыяў. Дмітрый Алексин у 2017 годзе ажаніўся з Вікторыяй Губанавай. Гэтая шыкоўнае вяселле не афішавалася. Пасля ўвядзення санкцыяў частку сваіх фірмаў сям'я Алексиных перапісала на Вікторыю і ейнага бацьку Андрэя Губанова. Журналісты бюро медыа сцвярджаюць, што Дмітрый Алексин і Вікторыя Губанова выконваюць зусім не намінальную функцыю, а могуць быць паўнапраўнымі ўдзельнікамі бізнес-працэсаў набліжанага да Лукашэнкі Алексея Алексина. З намі на сувязі Ксенія Вязнікоўцава, аўтарка расследавання з бюро медыа. Вітаю вас. Добрый день. Чаму вас, уласна, зацікавілі нявесткі тутунёвага караля спадара Алексина? Ну, технически нас не заинтересовали невестки, потому что до этого дня, собственно, никто вообще не знал про их наличие и существование в качестве невесток Алексина. Получилось так, что мы просто рассматривали различные активы Алексина, которые были записаны на его сына Дмитрия, и увидели, что часть активов были переписаны на некую Викторию Губанову. Да, и уже поэтапно расследуя, выясняя, что это за девушка и почему ей отошли несколько активов семьи Алексиных, мы уже смогли выяснить и опровить то, что она не просто какой-то сторонний человек в этом бизнесе, а она непосредственно их ближайшая родственница, и в 2017 году она стала женой Дмитрия Алексина. Колькі агулам бізнесаў спадар Алексин мог перапісаць на нявестку свайго старэйшага сына? Ну, на сегодняшний день вышло так, что на ней числился актив компании «Митраж». Она уже присоединена к другому активу «Алекс Карго». Этой компанией, собственно, и является собственницей Виктория Губанова. И еще один актив «Сандау», которому перешла в собственность одна из ключевых компаний Алексина Вилли Смит. Ей владеет отец Виктории Андрей Губанов. Многие, наверное, зададутся вопросом, почему так мало, да, и нам уже задавали сегодня этот вопрос. Здесь нужно понимать контекст того, что Алексей Алексин достаточно быстро попал в санкционные списки ЕС. Это произошло в 2021 году. И кроме его таких ключевых активов, как Энергоойл, да, несколько еще были упомянуты в санкционных списках. И, соответственно, что такие активы выводить из-под санкций смысла просто не было, потому что они уже обречены, и с ними работать никто не будет. Они, так сказать, запятнали свою репутацию. Что-то он успел вывести и перераспределить между своими родственниками ближайшими, это двумя сыновьями и женой, но, к счастью, европейские и американские власти также впоследствии в 2022 и 2023 годах включили в списки, и получилось так, что у них оставалось все равно ряд каких-то компаний, которые продолжают работать на зарубежные рынки, да, в частности, на
рынок ЕС или Китай. Соответственно, что участие в этих компаниях детей Алексина могли бы поставить под угрозу торговлю с этими регионами. И нужно было предпринимать какие-то весомые действия и искать человека, которого еще не рассекретили журналисты-расследователи. И вот, к счастью, у Алексея Алексина нашелся такой человек, и даже не один. Получается, что теперь семья Губановых также может претендовать на почетное звание, на почетное включение в санкционные списки. Тэарэтычна ці гэта магчыма, бо ўсё ж такі Алексін гэта чалавек, які набліжаны да Лукашэнкі, а нявестка і ейны бацька не так вядомыя. Ну, они вообще были неизвестны. Могут ли они попасть в санкционные списки? Теоретически и да, и нет. Потому что у нас, мы видим, что комиссия, которая занимается включением различных людей в санкционные списки, у них нет какой-то на данный момент единой политики, как вернее всего поступить. Да? В случае с Алексиным, например, его родственники ближайшие попали под санкции, так как они являлись действующими участниками его бизнес-процессов. Да? А в случае, например, другого кошелька Лукашенко Николая Воробья также были приняты попытки того, чтобы внести в санкционный список его дочь Екатерину Воробей, но пока они не увенчались успехом, поэтому какого-то единого механизма включения нет, но, безусловно, попробовать пролоббировать то, чтобы новые родственники Алексина были также включены в санкционные списки, потому что они помогают обходить теми санкции. Безусловно, можно попробовать так сделать, и будем надеяться, что у нас все получится. Яшчэ одна нявестка Алексіна, Надзея Зайцева, жонка малодшага сына Віталя Алексіна. На яе ніякіх актываў няма. Чаму, як вы думаеце? Во-первых, судя по данным, которые нам предоставили киберпартизаны, по крайней мере, еще недавно такие манипуляции не планировались, потому что в отличие от Виктории Губановой, которая сохранила по паспорту после замужества девичью фамилию, вторая невестка, она взяла сразу фамилию мужа. Теперь она в паспорте Надежда Алексина. Из этого можно сделать вывод, что, наверное, в ней не было такой необходимости. Вот. Но, тем не менее, мы посчитали необходимым осветить эту информацию на тот случай, если Виктория будет уже непригодна для этих манипуляций, нужно будет задействовать вторую тайную невестку, теперь она не тайная, и, соответственно, переписать на нее что-то не получится. Почему они это сделали, я не знаю. Может быть, потому что, в принципе, все активы достаточно грамотно уже распределены, те, которые были под угрозой. Да, наверное, они не планировали, что про Викторию что-то станет известно, потому что они ведут достаточно закрытый образ жизни, у них закрытые страницы в социальных сетях, даже мониторя какие-то там сайты и социальные сети организаторов свадеб, свадебных фотографов, свадебных видеографов, мы заметили тенденцию, что и в случае и в первой, и во второй свадьбе вообще никто, даже гости, никто не светит женихов, да, как будто бы вроде как свадьбы, мероприятия на двоих, но везде почему-то первым планом педалирует невест, но совершенно ничего не известно о мужьях. Да? То есть сам подход, он такой достаточно не глупый, и на перспективу они все сделали правильно. Но единственное, по сути, что, скажем так, и выдало причастность этих девушек к семье Алексина, это этот автомобиль Monterey Mercury, который много лет он уже числится в автопарке Алексея Алексина, да, и, собственно, по видео, на котором видно, как Виктория подъезжает к свадебную церемонию, да, по госномеру мы смогли определить, что она, собственно, каким конкретно образом она связана с Алексеем Алексиным. Со второй девушкой, Надеждой Зайцевой, была примерно такая же история. Мы про нее узнали вообще совершенно случайно, просто мониторили сайт фотографа, который работал на свадьбе Виктории и Дмитрия, в надежде, что мы найдем какие-то дополнительные фотографии. А в итоге взгляд просто бросили на то, что какая-то знакомая машина, а невеста-то новая. И так, собственно, стало известно и про вторую невестку
Алексина, ну, это, наверное, такая здесь тоже достаточно стандартная история для белорусских коррупционных реалий, когда очень хочется похвастаться и на этом палиться. Дзякуй вялікі вам за гэтую размову. И вам всего доброго. У Беларусі заблакавалі гульнявы онлайн-сервіс Battle.net, платформу для рэзервацыі жытла Airbnb і сайт для прагляду фільмаў Megago.net. Паводле тэлеграм-каналу DEUBY, прычыною блакавання было патрабаванне беларускага міністэрства падаткаў і збораў. Паведамляецца, што ў гэтых замежных арганізацыяў ёсць запазычанасць за падаткі. Пра іншыя падзеі ў нашым наступным аглядзе. Колькасць дзіцячых суіцыдаў у Беларусі павялічылася ўдвая. Гаворка пра першае паўгоддзе сёлета ў параўнанні з аналагічным перыядам летась. Наймалодшы ўзрост, пры якім дзеці сёлета здзяйснялі самагубства, 10 і 11 гадоў. Інфармацыю пра гэта атрымала выданне «Зеркала» з дапамогай аб'яднання «Белпол». Статыстыка вынікае з атрыманага рэдакцыяй ліста дзяржаўнай пракуратуры да віцэ-прэм'ера Ігора Петрышэнкі. Палова ўсіх самагубстваў прыпадае на павешанне, 38% на падзенне з вышыні. Прадстаўніца Беларусі Юлія Трушкіна дэбютавала сёння на алімпійскіх гульнях. 22гадовая спартоўка ў кваліфікацыі да дыстанцыі 200 метраў у каноэ-адзіночцы у сваім заездзе фінішавала другой і адразу прабілася ў паўфінал, што адбудзецца ў найбліжэйшую суботу. У агульнакамандным заліку парыжскай алімпіяды лідаруе каманда Злучаных Штатаў Амерыкі, на рахунку якой 27 залатых медалёў. Агулам у іх скарбонцы ўжо больш за 90 узнагародаў. На другім радку замацаваўся Кітай, замыкае тройку Аўстралія. Былая прэм'ер-міністрка Бангладеш Шейх Гасіна можа папрасіць прытулку ў Беларусі. Пра гэта са спасылкаю на сваёй крыніцы паведамляе індыйскае выданне Free Press Journal. Шейх Гасіна на фоне масавых пратэстаў з'ехала з краіны і цяпер застаецца ў Індыі пад узмоцненай аховай. 76гадовая дзяячка займала пасаду прэм'ер-міністра Бангладеш 15 гадоў. Яна падала ў адстаўку на фоне масавых пратэстаў, якія працягваюцца з канца ліпеня. Цяпер часовы ўрад Бангладеш узначаліў нобелеўскі лаўрэат Мухаммад Юнус. У Вене адмянілі 3 канцэрты амерыканскай спявачкі Тэйлар Свіфт. Урад Аўстрыі пацвердзіў, што ўдалося перадухіліць запланаваную тэрарыстычную атаку на стадыёне. Паводле падазрэння ў рыхтаванні тэракту затрымалі 2 асобаў. Адзін з падазраваных паводле МУЗ краіны прысягнуў на адданасць так званай ісламскай дзяржаве. Канцэрты ў Вене мусілі стацца часткаю гастрольнага туру амерыканскай спявачкі пад назваю «Эрас». Беларусы, якія жывуць за межамі Беларусі, не беларусы. Вызначаць, хто ёсць кім, такую ролю ўзяла на сябе дэпутатка Палаты прадстаўнікоў нацыянальнага сходу Анжэліка Курчак. Пра гэта яна заявіла на тэлеканале «Беларусь-1» падчас прапагандысцкай праграмы «Скажи, не молчи». 25-й год. Замечательный год. Я думаю, что мы его замечательно переживем. Поэтому, а что касается тех деструктивных ресурсов, вы знаете, в нашем менталитете белорусов, те, которые живут за пределами Беларуси, они не белорусы, и мы их не слышим. Таксама паводле Курчак у беларускім грамадстве нібыта адбыліся прарыў і згуртаванне. Яна дадала, што, цытата, «усе гарады і вёскі упрыгожылі дзяржаўнымі сімваламі, а дзеці ў садках спяваюць дзяржаўны гімн». Палаце прадстаўнікоў Курчак уваходзіць у пастаянную камісію ў справе заканадаўства. Раней дэпутатка працавала ў генеральнай пракуратуры, дзе ў тым ліку была начальніцай управлення ўзаемадзеяння са сродкамі масавай інфармацыі. З намі на сувязі Паўлюк Быкоўскі, старэйшы аналітык медыа IQ. Спадар Паўлюк, вітаю вас. Дзень добры. Беларусы за межамі краіны не беларусы, кажа дэпутатка Палаты прадстаўнікоў Курчак. Навошта робяцца такія заявы? Выказванне дэпутаткі Анжэлікі Курчак пра тое, што беларусы, якія жывуць за межамі Беларусі, не беларусы, на мой погляд, з'яўляюцца яскравым прыкладам таго, як улады і прапагандысцкая машына спрабуюць штучна нагнятаць канфлікт паміж тымі беларусамі, якія засталіся ў краіне, і тымі, якія з'ехалі. Гэта класічны прыклад інфармацыйнай маніпуляцыі, накіраванай на падзел грамадства. Важна адзначыць, што такое выказванне патэнцыйна можа падпадаць пад артыкул 130 Крымінальнага кодекса Рэспублікі Беларусь, а менавіта распальванне расавай, нацыянальнай, рэлігійнай альбо іншай сацыяльнай варожасці або розні.
згодна з заўвагай да гэтага артыкула пад іншай сацыяльнай прыналежнасцю разумеецца прыналежнасць асобы да пэўнай сацыяльнай групы па прыкмеце месца жыхарства. Такім чынам падзел беларусаў па месцы жыхарства можа разглядацца як спроба распальвання сацыяльнай варожасці. Ну, я, правда, не думаю, што прокуратура зверне ўвагу на гэта выказванне дэпутата, але тым не менш. Трэба зазначыць, што яшчэ і пасада Анжэлікі Курчак, яна з'яўляецца дэпутатам Палаты прадстаўнікоў, гэта значыць, што яе дзеянні могуць быць кваліфікаваныя як патрабаваць больш строгага пакарання, бо яна ёсць важнай, займае важную пасаду, службовая асоба з'яўляецца і мае пэўныя паўнамоцтвы. Але калі казаць увогуле пра тое, ну, ці сапраўды ёсць нейкія падставы казаць, што ёсць адрозненне паміж беларусамі ў Беларусі і беларусамі на замежжы, то я не магу сказаць пра само па сабе адсутнасць беларускасці, як яе можна вымяраць у тых, хто выехаў, ці ў тых, хто застаўся. Бо ну, мы можам доўга спрачацца пра крытэрыі беларускасці, ці то таму, што пашпарт беларускі, ці таму, што вызнаюць сябе як беларусаў, як гавораць па-беларуску, ну, лічаць важным прыналежнасць да беларускага народа. Не дэпутатам вырашаць гэтае пытанне, а, уласна кажучы, людзям. І відавочна, што многія беларусы, якія выехалі, адчуваюць сябе беларусамі, можа быць, не ў меншай ступені, можа быць, нават і ў большай ступені, як у параўнанні з тымі, хто застаўся, натуральна, не з усімі, а людзі розныя, але ёсць і тыя, хто сябе ў Беларусі, будучы і маючы беларускі пашпарт, не вызнаюць сябе беларусамі і разважаюць пра саюзную дзяржаву там, ці нашу матушку Расію і гэтак далей. Такія заявы, як у Анжэлікі Курчак, накіраваны на паглыбленне разрыву, які ўсё ж такі, ну, нейкі існуе паміж беларусамі ў Беларусі і ў беларусамі замежжа. І гэта можа мець дадатковыя наступствы, звязаныя з тым, што ну, калі гэта робіцца, то магчыма, будуць узнікаць праблемы, нават калі будзе нейкая нармалізацыя сітуацыі ў Беларусі. А магчыма, будуць праблемы з тым, ці ёсць Беларусь беларускай дзяржавай, ці Беларусь ёсць акупаванай дзяржавай і гэтак далей. Гэтыя все наступствы ад падобных выказванняў могуць мець вялікі ўрон, нанесці вялікі ўрон. Акрамя таго, ну, уласна кажучы, трэба звяртаць увагу, што такім чынам цкуюць на такую сацыяльную групу беларусаў, якія з'ехалі, але это робіць не толькі Анжэліка Курчак, это робіць і Александр Лукашенко, і такіх людзей, якія займаюцца цкаваннем збеглых, як яны кажуць, даволі шмат. А ці не супярэчыць уласна выказванне Анжэлікі Курчак пра тое, што беларусы ў Беларусі не чуюць беларусаў у замежжы, хаця бачым, што кожны тыдзень амаль судзяць завочна тых, хто выказваецца супраць уладаў лукашэнкаўскіх? Ну, тут ёсць выказванне, выдаецца жаданае за тое, што ёсць. Прадстаўнікаў кіроўнага рэжыма хочацца, каб так было. Але па-сапраўднаму, ну, у 2020 годзе мы даведаліся тое, што, ў прынцыпе, сацыолагі і раней ведалі, што няма большасці на баку Александра Лукашэнкі, няма ўжо многа гадоў. Ёсць прыкладна аднолькавыя у звычайны час, калі няма палітычнай кампаніі, групы, якія лаяльны Александру Лукашэнку і ярых праціўнікаў. І гэтая сітуацыя можа вагацца. І ў 2020 годзе ваганне было відавочным не на карысць Лукашэнка. Ён страціў давер у значнай часткі грамадства, і мы это грамадства бачылі на свае вочы на вуліцах. І нельга казаць, што мы дакладна ведаем, што гэта была... На вуліцах была большасць людзей, але на вуліцах была большасць актыўных людзей, якія мелі сваю пазіцыю, а іншыя, ну, гэтую пазіцыю тады не выказвалі. Сёння
калі людзі, якія хочуць выказаць сваю пазіцыю, дакладна будуць рэпрэсаваныя ў Беларусі, калі яны будуць крытыкаваць рэжым. Такога кшталту выказванні, ну, яны сведчаць толькі пра тое, што толькі яны і могуць выказвацца, а не значыць тое, што іншыя людзі змянілі меркаванне. Яны проста не могуць яго выказаць, калі знаходзяцца ў Беларусі і не хочуць трапіць за краты. Ну вось, уласна, прапаганда і выказваецца кожны раз на розныя тэмы, і акурат ёсць рэакцыя на Z-паблікі, якія вінавацяць Лукашэнку ў тым, што ён адвёў войскі ад паўднёвых межаў з Украінай. І мукавозчык, да прыкладу, піша, што гэта падобна на сабачы брэх. На ваш погляд, спадар Паўлюк, наколькі рэжым і прапагандысты пужаюцца тымі падзеямі, якія адбываюцца зараз у Курскай вобласці Расіі? Я бы раздзяліў тое, што адбываецца в інфармацыйнай прасторы, і тое, што яны думаюць па-сапраўднаму. В інфармацыйнай прасторы мы бачым спробу нейкага апраўдання. Нашыя браты на нас кажуць кепска. Чаму яны так кажуць і чаму іх абвінавачванне аспрэчваецца? Это адзін бок. А што думаюць па-сапраўднаму? Ну, гэта бачна не з выказванняў прапагандыстаў, гэта бачна з таго, што Александр Лукашенко кажа пра тэрарыстычныя пагрозы і гэтак далей, то бок хутчэй за ўсё ён бачыць прыклад, які паказвае, што расійская армія, якая знаходзілася ў стане вайны з Украінай, аказалась нездатная бараніць тэрыторыю сваёй краіны. Мы не ведаем, ну, прынамсі, на сённяшні момант, калі мы з вами размаўляем, Узброеныя сілы Украіны не бралі адказнасць на тое, што это яны знаходзяцца на тэрыторыі Расіі, але правдападобна, што гэта могуць быць яны, бо, ну, не марсіяне там. А для беларускіх уладаў, тых, хто сёння кіруе Беларусю, відавочна, што з аднаго боку ёсць пэўны кансенсус, што лепей не ўцягваць Беларусь у вайну, але з другога боку, калі з беларускай тэрыторыі адбываецца пагроза для Украіны, то адказ таксама можа быць. І пабачыўшы прыклад Курска, ну, напэўна, у чарговы раз сілавыя структуры беларускія атрымаюць жесточайшие указы, што рабіць і як рабіць. А ў інфармацыйнай прасторы будзе казацца пра стабільнасць і тое, што я вас адвёл ад пропасці і не прывёў да вайны. Разам з тым, у самой Расіі, як сёння сцвярджаюць некаторыя медыі, пачаліся блакіроўкі Ютубу. Ці можа такі ж лёс напаткаць Беларусь? І калі так, ці гэта не стане таксама стрэлам у нагу для самой беларускай прапаганды, бо, уласна, ейны контент таксама будзе заблакаваны, і яны не змогуць даносіць вось сваю пазіцыю праз гэтую пляцоўку? Ну, глядзіце, тут можа быць некалькі адказаў. Тое, што адбываецца в Расіі, безумоўна, будзе мець уплыў на доступ беларусаў в інтэрнэт, але не абавязкова катастрафічныя. Мінулыя дзесяцігоддзі паказалі, што ёсць рэсурсы в Расіі, якія блакаваліся, але былі даступныя ў Беларусі, хаця ў нас значная частка трафіку ідзе праз Расію. На сённяшні момант так адбываецца з Фейсбукам і Інстаграмам. Калі да гэтага далучыцца YouTube, то цалкам магчыма, што такой страшнай праблемы не будзе. Іншае пытанне, што беларускія чыноўнікі, якія займаюцца прапагандай, прыдумалі праект «Відеобел» і хочуць яго абгрунтаваць па расійскім прыкладзе, але і расійскі прыклад ужо двойчы ці тройчы наступаў на адны тыя ж граблі, яны не могуць стварыць новую экасістэму, куды бы все захацелі прыйсці, ну, просто таму, што захацелі. Это ці адбываецца, ці не. Ну, пакуль што 3 разы ў Расіі не атрымалася это зрабіць. І тое замедленне Ютуба, которое яны робяць, оно не адбываецца без, так скажем, болезненно. Мы бачым, што ёсць паведамленні пра то, што рушацца нейкія іншыя сервісы, звязаныя з Google, узнікаюць праблемы ў тых месцах, дзе не чакалі. Прыкладам таго ж самага можа быць, як 9 жніўня у Беларусі ў 2020 годзе запаволілі доступ да інтэрнэта, і аказалася, што мы не можам выклікаць па прыкладанні таксі, не можам расплаціцца ў краме банкаўскай карткай. Тое, што зусім не чакалася, але гэта было адначасова, непрадбачна. Ну, безумоўна, Александр Лукашенко асабіста з гэтым не сутыкнецца. Я думаю, што яму забяспечаць сервіс, і ніхто не застряне в ліфце з-за таго, што адключылі YouTube. Але беларуская прапаганда
ці казаць лепей, прапагандысцкая машына выкарыстоўвала YouTube, каб выйсці у тым ліку на еўрапейскую аўдыторыю, на заходнюю аўдыторыю, расказвалі пра перавагі жыцця ў Беларусі. Так яны сутыкаліся з тым, што ляцелі страйкі, некаторыя аккаунты закрываліся, але разам з тым не было такога бана, як расійскіх рэсурсаў. Таму няма такога выкліка, які бы патрабаваў закрыцця YouTube ў Беларусі. Яны, хутчэй за ўсё, ў такой сітуацыі самі страцяць тое, за што змагаюцца. Зразумела. Дзякуй вялікі вам за гэтую размову. Дзякуй вам. Такім быў інфармацыйны вечар на Белсаце 8 жніўня. Дзякую за увагу. Каментуйце нашы трансляцыі, калі гэта для вас бяспечна. Сустрэнемся неўзабаве.